Вітаю, з вами Білконтент. І сьогодні у нас працягваецца побытавая тэма. Нам патрэбна была такая рэч, каб, па-першае, мыць тэрасу, бо арендаваць даволі дорага, 30 евро каштуе аренда, плюс недзе трэба шланг шукаць, бо яны без шланга звычайна. Таму мы вырашылі кардынальна рашыць это пытанне, і вокны мыць можна ёй, і ўсё астатняе, і каштуе гэта цуда кітайска-польскай прадукцыйнасці, пэўна, прамысловасці 92 евро. Это боксер BX114, мыня высокага ціску з забаронай IPX5, 2800 ваттаў, з цэлай экіпай аксесуараў. Мы як залезем, мы там падрабязна разлезем. Вось, па тэхнічных характарыстыках, гэта мадэль BX114, поліпрапілен матэрыял, 230 вольт звычайна, так, магутнасць сказаў 2800 ватт, 360 бараў, 6,5 літраў у хвіліну расход вады. Упакоўка 9 кіль, сама яна важыць 8 кіль. Вось. І памеры 30,5 на 28 на 76 это памер самой упакоўкі. Так вось яна выглядае, здаецца, ўсё прыгожа. Што, пайшлі ўнутр глядзець, што тут у нас. Як дзіўна запакавана, спадзяюся, што гэта першы скотч. Набылі мы яе ў пігу. Дарэчы, гэта мадэль будзе вельмі актуальна для людзей, хто жыве ў Польшчы, таму што каштуе яна вельмі дэмакратычна. І чаму мы абралі яе, а не Макіту, не Керхер, не Борт усякі, таму што ў ёй ужо быццам ёсць усё, што можна, для таго, каб яе запусціць. Не трэба ні купляць ні шланг дадаткова, не трэба гэтыя всякія там патрубкі і ўсё астатняе. Тут усё ёсць, каб яе запусціць. І нават крыху болей, што тут можа быць. Што? Так, глядзім. Міка памярнулася. Так. Вось гэта, гэта рэч для таго, каб мыць што? Кузаў аўтамабіля нам гэта не вельмі цікава, мажліва, ім добра будзе можна мыць вокны. Вось. Вось тут нейкі механізм, кручёлка. Выглядае она, канешне, такой кітайскаватай, простенькая, не ведаю, паглядзім. Моцна яна нам не патрэбна, пакуль што. Далей. Так, тут бачым фільтр. Гэта яшчэ, так, вось гэтыя, не ведаю, як іх назваць правільна, аканечнікі для шлангаў. Вось пераходнік на кран надзвычайны, як я бачу. І гэта кранштэйны, мабыць, для таго, каб змантаваць усе гэтыя аксесуары на саму дэвайс. Карацей, давайте падрабязней пакажу. Яны выглядаюць, канешне, такімі плястык, як все на 3D принтері зроблены. Ось гэта штукенцыя. Трымальнік нейкі. І вось гэтыя. Пружынка, тут усё, в прынцыпе, проста, нічога складанага у іх няма. Пераходнік на кран. Так само з прокладкай. Нам не для прафесійнага карыстання, таму на гэта можна не звяртаць увагу. І фільтр. Фільтр для таго, каб можна было падключыць. І можна ў гэтай мыні карыстацца не з водаправоду, а выкарыстаць, напрыклад, вядро ці яшчэ нешта. Яна можа сама яшчэ ўсасваць. Вось гэтым плюс, і нам гэта, для нас это выхад. І мы будзем якраз так спрабаваць і выкарыстаць, таму што шланга доўга у вас няма. У камплекце ідзе 3-метровы шланг, каб якраз апусціць яго недзе у тое ж вядро, што я казаў. Так, гэта, мабыць, штука была на шчотцы, на той просто кавалак плястыку. Так, далей. Што у нас далей? Так, гэта бачу вось распыльвальнік. Я так мяркую, што ён павінен будзе рэгулявацца, яшчэ трэба будзе разабрацца, як ён працуе. Вось гэтыя вусны, якія робяць таўшчыню
водного потока. Ну, ці плоским, ці широким. Это есть так само. Так. Что у нас тут? Так, пенаўтваральнік. Ну, карацей, так як я і казав, тут усё ў камплекце. Для того, каб можна было мыць машыну. Ён невялічкі такі бачок. Ну, нам гэта рэч пакуль што не патрэбна. Ну, але добра, што яна ёсць. Калі хто будзе для аўтамабіля купляць эту штукенцыю, это будзе, канешне, вельмі файнай рэччу. Ну што, я яе вынимаю, пэўна. Не. Опачки. Достал. Что у нас засталось там? Так, на. Так само стало. У нас тут что? Инструкция обслуги по-польску. Ну, неблаго все будет зразумело, я думаю. Некая спружинка. А, это певная иголка, как чистить сопло. Вот что это такое. Ну, так, давайте глянем, что там и коротенько написано. Так. Ага. Ну, ангельская мова еще есть. И польская. Ну, в принципе, тут некие схема такая, конечно, не вельми добро читается. Она. Ну, я думаю, что будет все зразумело. Ну, перед першим пуском, конечно, треба прочитать, коли с такими речами справ не имел. Ну, вот это игла. Так. Ось, у нас застался в коробце пистолет. Сюда подключается так пенаўтваральник, наколькі я зразумел. Тут некий есть застирагальник. Ці круиз, не ведаю, что это. А, застирагальник, напевно, червоний. Типу ось сюди він стрик і вставиться, я думаю. Так, ну ось так, і сюди вставляється. Ну і бачно, що це звичайний пластик, без ніякого. Ну, улічуємо кошт. Це не Makita, це не Керхер, який сам би по собі самий примітивний коштував би більше грошей. Так, ну і ось це пригажун жовтий, написано поліпропілен. Пластик. Тут бачите катушка для шланга, шланг высокого тиску зверху. Делаем який конец знайти. Ага, ну ось это злучення. Злучення, бачите, різьбовое, що вельми добре. Вообще, ну вниз сюди, я так думаю, буде вставляться. Чи надо? Не, певно, не, все же злучення не різьбовое, это до пистолета, все еще різьба. А вставиться, ну, так, бюджетный вариант уставки, это просто сюда раз и сюда два. Ну и тут это зажимчик. Керование on, off. Во, колцы. Ну и тут, певно, для кабеля ось намотка будет. И аксессуары, это, я так думаю, недзе на бок причепятся. Не ведаю только еще як, типу. Ось так, певно, нечто. Ну, потім я погляджу ще. Чи ось так. А, ну ось уже нечто одно тут заходить. Мабуть, як родне, ну, потім проверим. Потім ще підключу. Ну, добре, що є катушка. В принципі, він доволі компактний. Коли поставити, недзе заховувати. Ну, я думаю, господарці реч потрібна. Коли у кого є ще місце, де можна машину помити, наприклад. Ну, чи там, наприклад, недзе за горадам якое лечішча ці яшчэ што, то гэта, канешне, рэч, я лічу патрэбнай. Можна мыць там і дарожкі, і вароты, і плот, і ўсё астатняе. Ну, добра, тады перадагляд наш мы зрабілі, паглядзелі, што як працуе. Вось, будзем запускаць. Потым пакажу, ці выйшла і як яно будзе выкарыстоўваць ваду з нашага вядра. Так, ну что, я все подключил, как треба. Тут подключается. В общем, тут хутка здымник, типу так ось пстрик и вытягивается. Ну, все довольно просто. И гэтак же само вставляется. Вот, все эти кронштейны. Гэты кронштейн я поставил уже для провода. Чаплять сюда. Ну, зручненько, конечно. Ззаду, ну, это я покуль что буду користатися. Бабіну ще не наматував, бо на що. Ось, треба мені довгий шланг.
А тут, як бачыце, гэта для шланга хутчэй за ўсё зачэп будуць. Шланг вось гэты 3-метровы я ўжо таксама асадзіў, падключыў, накруціў вось сюды фільтр. Калі шчыра, там такая пустэча ў сярэдзіне. Дарэчы, напісана, што помпа з латуні. Не ведаю, праўда, неправда, ну, паглядзім, колькі яна пражыве, но тут нам, кажу ж, пару разоў на год карыстацца не для прафесійных мэтаў. Ну, карацей, тут не ведаю, ці бачна, там вот ёсць шчыліна, там пустата, там помпа недзе стаіць, і ўсё, больш нічога няма. Ну, здавалася, ну, ўсе такія мойкі, я лічу. Во, пісталет я таксама сабраў, падключыў. Тут вось засцерагальнік у ім ёсць такога плану. Там вось гэта дзюба, яна круціцца і расшыраецца ці звужаецца. Ну, гэта жала, як бы, поток, которое, не ведаю, як яно правильно назваць. Дыспенсер, можа. Ось. Ну, мне трэба будзе востры, плоскі, каб змыць з тэрасы бруд, бо ён ўжо мы мылі, можа, гады 2 ці 3 таму. І то у нас сусед карыстаўся, мы падхапілі. А ў арэнду ж кажу, што это вельмі дорага. І ездзіць трэба, ў корках стаяць. Ай, дурусь. Карацей, один раз купіць, хай стаіць. І не будзем нікога пытацца. Ну, в прынцыпе, ўсё. Я буду зараз запускаць. А, што з таго, што мне не спадабалася, магу сказаць. Шланг высокага ціску дубовы. Эфект памяці ў ім ёсць, але нідзе не пісалася, што яго быць не павінна. Гэта ўжо хацелка, можа, моя такая была. Ну, ён такі. Той шланг, который для забору вады, я б сказаў, што нават можа і лепш. Ну, вось неяк так. Не ведаю, што яшчэ буду казаць, ужо буду глядзець на эфектыўнасць, як ён будзе забіраць з вядра і наколькі яго хопіць. Ну, ўсё тады, працягнем. Карацей, тут у нас на ўвесь надворак слухаюць музыку, не ведаю, ці добра мяне чуваць. Ну, вось так выглядае ўся гэта схема. Вось наше вядро, ну, тут улазіць 2,5 вядры 10-літровых, пэўна. Вось шланг і вось гэты апарат. Ну, і працуе ён, я б сказаў, неблага, толькі расход вельмі дзікі. Я ўжо 4 разы, каб вось гэтыя колькі дошачак адмыць, 4 разы напаўняў эту нашу катку. Ну, зараз пакажу, як яно на практыцы будзе. Вось, як шутера якога ўсё адно вам відэа. Ну, вы бачылі, што яно здымае вельмі добра бруд, толькі расход даволі вялікі. Во. Ну, в прынцыпе, я задаволены. На наступны раз я ўсё ж набуду яшчэ шланг, каб ўсё гэта працавала нашмат эфектыўна і хутчэй, таму што нанесці вады сюды гэта не вельмі. А шланг, который у камплекце, тут ён толькі 3 метры. Ну, ось такая наша зброя ў змаганні з брудам. Што я магу сказаць, пакуль што я задавалены. Вось па гэтую музыку фолькавую, ну, пэўна, будзем скончваць тады. Дзякую ўсім вялікі за прагляд. До новых сустрэч. Падпісвайцеся на мяне ў Ютубе, ставце падабайкі, пакідайце каментары, што вы пра гэта ўсё думаеце. Таксама падпішыцеся на Patreon, Telegram, я буду толькі задаволены і больш актыўна рабіць, канешне, контент. Вялікі дзякуй і да пабачэння.